Вітанки, вітанки. Упс. А, сапраўды стрым пайшоў. Стрым пайшоў, нават мяне не спытаўшы, калі шчыра. Ён пачаўся з няслушнай назвай, з няслушным усім. Просто на роўным месцы. Алло, стрым. Так, трэба змяніць назву. Edit Stream Info. Крывавы чацверг у нас сёння. Крывавы чацверг. Клічнік. Захаваць. Сёння я ось аж на некалькі хвілін спазніўся, таму што сёння нейкія з усіх бакоў да халеры хібы тэхнічна софтавыя. Так, ну хоць чатик працуе ўжо добра. Ух. Зараз паглядзім. Галоўнае, каб захоўванні засталіся. У нас сёння да халеры разаніна наперадзе. Оп. Дзе мы скончылі? Так, все слушна. Мы вось дабілі раял кансерваторыі, і нам зараз трэба рухацца ў бок пылавога раёну. Дзень добрый. Я знайшоў некаторыя новыя месцы, якія не бачыў нават на караблі. Гэта прышпільна. Напрыклад, дзесьці вось гэты закуток я не бачыў. А тут набойчыкі ляжаць. Не дарма зазірнуў. Сакалоў пачаў нас маляваць. Гэта прыемненька. О! А на камбузе у нас рыбёха ляжыць, бачце якая? Гэта будзе нашая вячэра. Так, што яшчэ можна сперці? Вроде ўсё. Амулетаў няма? Здаецца, няма. Мы зараз ідзем вунь туды. Гэта пыльны раён. Карацей, Даст Дыстрыкт. Там будзе даволі цікава. Даволі цікава і хутчэй за ўсё доўга, то бок. Нават не ведаю, колькі у нас часу гэта зойме, таму што там, як я ўжо казаў, у нас заблакуюць нашыя звышнатуральныя сілы да халеры. У пэўны момант. Дед, Сакалоў. Вітанкі, Яська. Everything we've learned implies that something strange happened at Aramis Stilton's home 3 years ago, but then he disappeared. Stilton lived in a bunker kept secure by a fancy lock made by Jindosh.
Maybe inside you'll learn more about how to stop Delilah. But I have to get there Дранички. first through a ruin created by the Duke, where I used to live. Megan had an intriguing idea. Paolo is leader of the Howlers. He wants Vice Overseer Byrne killed, and of course, Byrne wants Paolo dead too. Both groups will attack you on sight, but walk in with the corpse of their chief enemy, and they'll treat you like family. So that gives me at least one way into Aramis Stilton's house. I'm pretty sure that will work. Coming back here, seeing it changed, run into the ground. Some people have reached beyond others. Ось як я і казав, ми зараз летім ось сюди. Так, нормально. Вітанки, вітанки. Ready now? Так, мы ready. Go. У нас есть дранички, у нас есть яблок, есть вода. Где я делал воду? Ось вода. Воду ближе треба поставить. Мы цалком подрыхтаваныя. Ух! Сегодня до холеры выходные, тому будем расслабленно I резать. didn't know Aramis Stilton. Who was he? Loyal to the old Duke. Stilton helped build modern Karnaca with those silver mines. Worked his way up from nothing to a fortified mansion. But the new Duke spends money so fast. The mine crews work all day and all night. The district's in ruins. The dust drives out anyone except the most desperate. The Duke of Serkonos has made a mess of things. His father was a good man. True, but the new Duke's misery has only been possible with Dunwall's support. In any case, you'll have to pass through the Dust District. Maybe Stilton's still in there, or maybe he's dead. Так, Find Megan once you reach the Dust District. She'll tell you more. I'll wait here with the skiff and take you back to the dreadful whale after you finish. починається резаніна. Резаніна і лутаніна. Так. Калі не памыляюся, так, тут таксама ёсць гэты самы Black Market, то бок чорны рынок. У гульні шмат гульнявога часу. Так, па-першае, яна моцна завязаная на перапраходжанне. Яе можна прайсці шонайменш 5 разоў. По-добраму за дачку, по злому за дачку, по-добраму за бацьку, по злому за бацьку. А, то бок 6. Таму што яшчэ без звышнатуральных сіл за дачку і без звышнатуральных сіл за бацьку. То бок можна 6 разоў яе прайсці, кожны раз па-новаму. І плюс тут добра прапрацаваныя менавіта лакацыі, у тым сэнсе, што яны тут шмат чым можна заняцца. Калі я праходзіў першы раз, я праходзіў па абсалютнаму стэлсу без забойств, і на кожнай лакацыі я вытрачаў гадзіны 3-4 лёгка. Таму што пакуль ты зробіш все як трэба, гэта колькі часу патрабуе. Так. Што нам зараз трэба зрабіць? Нам тут трэба захавацца. Нам трэба ўзяць вось гэтую халеру і націснуць. Пабеглі.
Мы ператварыліся на пацука стелсяка. Hairs on the back of my neck are tingling. I've got a feeling something bad is ahead. Схаваліся. Хоба. Відалі? Так, сусвет дуже прыгожы і насамрэч гэта адзіная рэч, якая мне безумоўна падабаецца. I gotta get a spare you. Агулам канкрэтна гэтая гульня ў мне выклікае супярэчлівыя эмоцыі ў тым сэнсе, што калі мяне спытаць, я скажу, што мне Dishonored першы другі не падабаецца. Але я вызнаю, што ён сапраўды дужа прыгожы, дужа прапрацаваны, дужа цікавы, яго прыемна гуляць. Але ён мне не падабаецца. Дарэчы, глядзіце, зараз будзе момант. Dust storm coming. Хе-хе-хе. Кайфовенька. І вось, дарэчы, менавіта гэты пылавы шторм, ён добра дае нагоду распавесці, што менавіта мне не падабаецца. Гэтая гульня мае прыярытэты механічныя. То бок, усё тут у першую чаргу механіка і толькі потым сусвет. Мне, чалавеку, які дужа любіць менавіта сусветы, гэта не падабаецца. І вось калі я ўпершыню пабачыў гэты Dust Storm, я адразу такі, як ён прыгожа гучыць. Але ў наступны момант я адразу такі, блін. То бок тут ёсць механіка пракрадання падчас шторму, то бок тут трэба будзе гэтым карыстацца, то бок хутчэй за ўсё тут будзе больш варагоў, чым звычайна, і трэба абавязкова будзе гэтай пагодай карыстацца. Тут усё, на жаль, у першую чаргу механіка. І гэта надта кідаецца ў вочы, мне гэта не проста кідаецца ў вочы, мне гэта вочы рэжа, мне боляча глядзець, то бок сусвет сапраўды зроблены піпец як клёва. Але ён створаны выключна, каб абслугоўваць механіку. І мне боляча, літаральна боляча ад гэтага. Where'd you disappear to? А я нагадваю, у нас зараз будзе злое праходжанне на максімальна высокім узроўні складанасці, на 4-м. То бок ёсць просты, сярэдні і складаны, і ёсць піпец які складаны. І мы з вами гуляем на піпец якім складаным. І гуляем па злому, то бок забіваючы літаральна ўсіх. Так, нам трэба сюды заскочыць. Вырубаем электрычнасць. Sure it's nothing. Someone just heard a dog. Where's Nana? Whoa, Mitch. Спаць. What's going on? Хе-хе-хе-хе. Let's split up. Хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. One of us. Упс. Ну що, засталіся яшчэ жывыя? Не? Вось менавіта гэтае месца па стэлсу праходзілася дужа складана. А без стэлса проста ізі. Залез павышэй
пастраляў па галовах, і гэта, нагадаю, на найвышэйшым узроўні складанасці. Так. Вось тут побач ёсць руна, ўсё астатняе трошкі далей. Магчыма, канкрэтна гэтую місію мы будзем праходзіць за 2 прысесты, то бок тут, як заўжды, спачатку прыгарад, потым тое месца, якое ў нас мэта. І вось з улікам таго, наколькі складанае месца тое, якое ў нас мэта, магчыма, трэба будзе распліціць. То бок мы і сёння будзем займацца выключна прыгарадам. Так. О, понеслася. Выглядае прыгожа. Гучыць прыгожа. Але гэта проста стэлс-механіка. Менавіта на найвышэйшым узроўні складанасці дужа прыемна і атмасферна хадзіць па будыначках. О, вітанкі, Арыгана. Дзякую, зараз жарэм. Дык вось. Менавіта на найвышэйшым узроўні складанасці прыемней усяго швэндацца па будыначках, таму што на найвышэйшым узроўні складанасці ў нас дужа гучныя крокі. Так. Нам карацей вон туды далей. Стелс. Захоўваемся. І тут у нас побач руна. Воу, і тут у нас побач кровасісі. Просто до халеры кровасісь. Так, руна трошки далей. Спокойно, спокойно. Не потрапил. Что там уже здарилося? Фух. Не треба мяне чапаць. Шо вы тут абаранялі? Так, руна дастаткова побач. Гэта яшчэ адзін праход сюды быў, можна было сюды залезці. Но гэта стэлсавыя шляхі. Нас гэта не цікавіць сёння. А ось і руна. Але ж вы паглядзіце, як прыгожа. Гэта мясцовасць, гэта шахцёрскі раён. Тут дабывалі срэбра, капалі з вось гэтай гары. Які функцыянал вось гэтых халер? Ніякіх ідэй нават не маю, але выглядае піпец як прыгожа.
эстэтыка ў гульні проста шыкоўная. Вітанкі, вітанкі. Гэта наша хаўрусніца. Hello, Lord Protector. I've been doing reconnaissance, Горы, мора, talking пацукі. to people. The Overseers and the Howlers have divided up the district. Just ahead is neutral territory where no one will harass you. But further on, the Howlers and the Overseers both have boundaries set up. And beyond those points, they'll attack you on sight. Aramis Stilton is the real goal. Sokolov said you'd worked out a plan. Yes. I believe that if you take out Paolo or Vice Overseer Byrne, the other one will grant you safe passage and will help you get inside Stilton's home. Neutralize either one of them and bring him to the other. Got anything else? Byrne is protected by the Overseers. Paolo has the Howlers, but I think he's also got some kind of black magic charm. They say he's got to die twice before the sun sets, or he can't be killed. Good luck with that. Карацей, нам тут распавялі, чым мы менавіта будзем займацца ў гэтым раёнчыку. Фішка ў тым, што ён, мабыць, тут найжывейшы ва ўсёй гульні, таму што вось гэты прыгарад як пабудаваны. У нас тут ёсць інквізітары, у нас тут ёсць адна банда, крымінальнікі халеры, і другая банда, якія і ўсе гэтыя трое жэўжыкаў, яны між сабою варагуюць. Для таго, каб прайсці далей, якія ў нас ёсць варыянты. Вунь там, вось куды я зараз гляджу, дзверы. Гэтыя дзверы ведуць туды, куды нам трэба. Гэтыя дзверы зачыненыя на супер-пупер замок Джиндаша, якога мы забілі заўчора. То бок, зламаць яго негра можна толькі вырашыць яго загад. Якія ў нас ёсць варыянты? Ці вырашыць гэтую загадку самастойна, гэта можна зрабіць, але мы гэтым не будзем займацца і адразу туды пайсці. Ці можна далучыцца да адной з фракцый на гэтай лакацыі, дапамагчы ім, забіўшы іншую фракцыю, і тады нам выдадуць жэўжыка, які ўсё, ну не ўсё сваё жыццё, а да халеры часу уваліў на тое, каб вырашыць гэтую загадку, і тады нам проста дадуць адказ ад гэтых дзвярэй. Насамрэч, мяне нічога з гэтага не цікавіць. Насамрэч, мяне цікавіць амулеты і руны. Таму мы з вами проста будзем рэзаць усіх, а потым проста знойдзем таго жэўжыка і забярэм у яго нататку з адказам ад дзвярэй. Наша асноўная задача вось. 1, 2, 3, 4, 5 амулетаў, 2 руны і 1 шрайн. Зрабіць гэта будзе цяжка, менавіта таму, што тут вось гэтыя жэўжыкі, яны даволі жорсткія, то бок у кожнай з фракцый база. Кожную з гэтых баз трэба будзе літаральна штурмаваць. А вось тыя дзверы. Вось тут напісаная загадка. То бок можна, калі дужа спяшаешся, проста адразу яе рашыць, адразу ўбіць адказ і адразу патрапіць у той маёнтак, які ёсць нашай мэтой. Але мы зараз будзем рэзаць крымінальнікаў. О, нясецца, нясецца.
О! Вітанки, жевжики! Вітанки, вітанки! Дякую, Руді, за рейд! Вітанки, Ридсін! А ми тут займаємося резаніною. Вітанки, вітанки, Олексій Байт. Так, величезний дякую за рейд. Для тих, хто не ведае, у нас тут злое, крывавае падсучынае праходжанне. І... То бок на найвышэйшым узроўні хаосу, на найвышэйшым узроўні складанасці ўсё максімальна жорстка. Гэта не Dishonored, гэта Dishonored 2. Але тым не менш, я думаю, шаноўнаму гаспадарству будзе цікава. Так, тут у нас кровосиси. А, во. Бачу. Наш асноўны прыярытэт — амулеты. Нават не руны, а амулеты, таму што мне трэба знайсці амулет неабходны для мяне. Смаколікі пакуль што можна чапаць. Пакуль што ніхто не забараніў. Таму трэба хутчэй пачапаць. Сёння ў якасці смаколікаў у нас дранікі. А ў якасці чагосьці зялёнага яблык. Тык. Вітанкі, ауч патато. Нічога карыснага не бачу. Тут така у нас побач ужо пачынаецца тэрыторыя адной з бандзюганскіх арганізацый. Зараз мы будзем іх выразаць. О, распеўка. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне у светлы абшар. Падымі мяне над мітуснёю, падымі мяне паветраны шар. Так, тут вокны зачыненыя, халера. Карацей, будзем іх штурмаваць у лоб, таму што мне лянота шукаць абходныя шляхі. Белавежская пушча, ты шо? Я памятаю, што я абяцаў, але гэта будзе, ведаеш, як апакаліпсіс у героях трэціх, то бок максімальны ўзровень катастрафічнасці. Next time for sure. Are you hurt? Цікава, яны сюди прибягуть? Шості не спяшаюцца. Ля, яны мяне згубілі. А, таму што гэтыя дзверы зачыненыя. Ну нічога, зараз мы ім адчынім. Фішка ў тым, што ў нас прамацованая моц. І мы можам зрабіць ось так. Хто нас тут шукаў? That's your last mistake. Халера. You shouldn't have wanted to hunt, die. А, слухайте, яны нас зарубілі. Усё ж таки найвышэйшы ўзровень складанасці. Карацей, трэба пускаць пацукоў, але па стэлсе. А ні ў якім разе нельга іх падпускаць дужа ў сэнсе.
Я не захаваўся тады? Ну, скатыняка. Ну, зараз мы ім зладзім. 31 глядач, ну гэта выключна дзякуючы Рудзі. Велічэзны дзякуй Рудзі за рэйдзік. Нажорысты рэйдзік. Так. Дзень добры. Цывілінаў мы не забіваем, цывілінаў мы прыдушваем. Але ні ў якім разе не забіваем, таму што, нягледзячы на тое, што мы ладзім злое праходжанне, ўсё ж такі самі мы не злыя. Манетка. Гэта у нас максімум. Набойчыкі. Тут така у нас што? Нічога цікавага. Нічога цікавага. А тут мусяць быць грошыкі. Чуеце, як ён храпака дае? Мы яму проста дапамаглі адпачыць. Так нават лепш, я мушу. Так. Дзесьці вось тутака у нас вось, бачыце, метка, гэта у нас шлях да блэк-маркету. Гэты блэк-маркет мы таксама грабанем абавязкова. Get your ass out! Everything worked. One side didn't win out over the other. And that's exactly what happened when Stilton did. Help me! Someone! Anyone! Лікуем ад бессонніцы недорага. Ну так. Максімальна эфектыўна. Assassins been robbing black market shops. У гэты блэк-маркет можна патрапіць з тылу, калі мы знойдзем код. Але, на жаль, кода мы пакуль што не ведаем. І дзверы металічныя мы іх выбіць не зможам. Трэба пачакаць, пакуль там жэўжыкі супакояцца. Гэтая дзвер заблакаваная. Трэба будзе залезці праз вакно, відавочна. Be too cautious. Well, but the shop's getting knocked off. Вітанкі, Oh, but вітанкі. you have to be the person who helped out one of ours in the conservatory district. Special discount for you then. Так, чаго у нас мала? У нас мала звычайных вось гэтых набойчыкаў. You won't regret it. Каб страляць па галовах. Гэта хапаем, гэта ёсць, гэта ёсць. Гранаты, міны. Дастаткова. Абавязкова бяром No, we'll meet this weekend. вось гэта. Glad we could do business. А, слухайце, грабануць гэтую пані мы мусім абавязкова, ведаеце чаму? Come Таму back што, soon. I mean, if I'm still here. бачыце, у яе амулет схаваны, ён не на продаж. Ён у яе ёсць, але купіць яго мы не можам. І каб яго забраць, абавязкова трэба будзе гарбануць пані. Тэарэтычна можна пераборам знайсці код, таму што коды тут дастаткова простыя, на 3 лічбы. Але спачатку паспрабуем знайсці якую-небудзь падказку, якую-небудзь нататку. I'd never have thought. Так, тут Oh, ужо but you have to be the person супакоіліся who ўсе. helped out one of ours in the conservatory district. Special discount for you then. Вось гэтая руна найбліжэйшая, ідзем у той бок. Spend. Вось сюдой можна прайсці амаль што ў прытул да гэтых самых, да інквізітараў мясцовых.
Яны тут называются аверсиры, но я их для спрошенности буду называть инквизиторами. Тут трошки растяжек есть. Таму трэба захавацца. Во, там у нас ужо чакаюць. Але спачатку забярэм гэтую руну. Гэтая руна у нас у гэтым напрамку. На нейтральнай тэрыторыі. Што там у нас? Ага. Гэта будыначак, дзе мы толькі што былі. І там была руна, не халеры сабе. Зараз будзе бура. Мы скарыстаемся ёю, каб пралезці. Спокойно, спокойно, кровосиси, я свой. А як я не заўважыў там руну? Я ж там быў. Але ж халера. А! Выбачаюся, я не заўважыў. Дзякуй за фоллоу, падаван. Калі хто не зафалоўлены, фалоўце, таму што ў мяне стрымы штодзённа. Ужо на працягу, паўгады ўжо. Паўгады ладзім штодзённыя стрымы. Зараз у нас адбываецца трошкі выходны тыдзень. То бок праз тое, што празднікі, мы адпачываем, мы гуляем у гульні. Але звычайна у працоўныя дні, у будні я малюю, і ўжо на выхадныя плюс панядзелак я гуляю ў гульні. Дзякуй за фоллоу, драпежнік. Дуже-дуже прыемна. Жахі для трупафобаў. Вось я вам кажу. Менавіта кровосісі у гэтай гульні мне падабаюцца найбольш. Гэта просто вось шыкоўна, то бок дуже-дуже прыгожая архітэктура, шыкоўныя інтэр'еры і вось гэткая халера хтанічная. Піпец як кайфова. Дзякуй за фоллоу, Алексей Август. Не халеры прыгожы нік. Аристократычна, шляхетны. О, гэта у нас нейкі гол выканаўся. Назбіралася, мусіць, 210 фаловераў. Велічэзны вам дзякую. Гэта не сапраўдныя кровасісі, гэта восы, што горш. Ну так, я ведаю, што вось мы ўсе добра ведаем, што арыгане дуже падабаюцца гэтыя кровасісі. Так, што мы зробім? Мы вось тутака паставім, няхай будзе спружынную міну, потым залезем сюды і адсюль пачнем шпуляць па галовах. Стелс. What's going on? You don't stand a chance anyway. Все, яны бягуць да нас. Слухаем. Вітанкі метаігоры. Слухаем. Я тутака. Hey, coward. Come fight face to face. В сэнсе, вы не дабеглі да мяне? Алло. Я тут такі прыгожы план зладзіў, а яны не дабеглі. Не дабягуць? Дабеглі. А, ну в сэнсе, яны не дабеглі, ну так.
Але пацукі мои до іх дабеглі. Рэгана прыгожа байціць. Насамрэч у мяне тут ну простое, што я мастак. Усе анімацыі зроблены мною асабіста. Яны ўсе наскрозь мышапавучыныя. То бок можна карыстацца усялякімі рэвордамі, там таксама дуже-дуже прыгоженька. Так, все, жывых не засталося. Сур'ёзна. Алло. Be careful. He's probably hiding somewhere close. Я тутака. Дякую за вадзіцу. Файненько. Вадзіцу у мяне сёння з запасам, таму што, ну, вы бачыце, якое тут надвор'е. Занадта пыльна. Так. Ну што, пайшлі лутаць. Што нашыя пацукі тут пакінулі? Яны пакінулі гаманцы і некаторую зброю. Зараз схаваемся і паварушым. Стелс. О! Мышамавучыныя. Ух, глядзі, каб мышапавукі не пакрыўдзіліся. А то адгрызуць табе сраку. Яны могуць. Дарэчы, калі мы фармулявалі настрой гэтага праходжання, мы вось гэты стыль, то бок забіваць усіх і гэта стэлс, назвалі стэлсам Руді. Так, вось тут трэба асцярожней. Таму што акром бандзюганаў там, бачце, у нас ёсць цывільныя. Цывільных мы забіваць не будзем. Таму трэба зноў ж такі ладзіць стэлс. Цішы. Ну, вядома, лутацца трэба. Що нас там чакае? А, там нас чакае праход вышэй. All right, I'm stepping away for a moment. Don't drink all the rum while I'm gone. Тишей. Нічога. Ля халера. Шкло перашкодзіла нам пашпуляць. Таму чакаем. Пацушыныя тактыкі. Пацукі імба. І для таго, каб стаць зусім імбо, ім трошкі яшчэ трэба дапрацавацца, то бок нам трэба знайсці літаральна адзін амулетик, каб стварыць супербілд менавіта пацушына забойны. Так, там вышэй, дарэчы, таксама ёсць.
Ariana_Kaja. Nachapa East Makoli. Ну, Аргана, ну нам трэба. Тут фішка ў тым, што вось з гэтых пацукоў, якіх мы выклікаем, некаторая частка белыя. І ёсць амулет, які дазваляе нам жэрці гэтых белых пацукоў і гэткім чынам аднаўляць ману. То бок гэта ў нас атрымліваецца бясконцы рухавік. Я зразумеў. Зжэрлі нічога не сталося. Не, насамрэч яны часцей за ўсё пакідаюць нагавіцы. То бок яны зжыраюць і застаюцца толькі вось срака фактычна ад людзей. Так, тут нічога карыснага. This must be Paolo's place. Так. Гэта кабінет мясцовага главара. Таму трэба асцярожна. Так, сюды мы зайшлі. І тут мы ўжо чуем, штосьці схованае ёсць. О, тут шрайн. Ні халеры сабе. In case you're wondering, Paolo's not one of those unhinged cultists who believe I will grant them favors if they leave a big enough offering or play just the right musical notes. He doesn't care a fig for me. But he put up this shrine because he found the hand of an old witch I knew once. And Paolo saw right away that it pays to have an edge. Sometimes pieces of us linger long after we're gone. Менавіта гэты Sercanos inherited a vibrant city and wasted no time stripping it to the bone. What will he leave behind? And what about you? Who will you leave to pick up the pieces here in the jewel of the South? Менавіта гэты бандзюган ён трошки асаблівы, таму што вось вы бачыце, ён звязаны з калдунствам. І нам, калі распавядалі пра гэтую місію, казалі, што там ёсць нюансы, што яго трэба забіць шонайменш двойчы для таго, каб ён забіўся. Ну, тут што паробіш. Насамрэч сапраўды, малюнкі трэба выразаць чымсьці вострым, а лепш, вядома, разбіраць раму, каб засталося больш палатна. Вітанкі, Іль Паўлік. Пацучыныя атакі працягваем. Гэта факт. Колькі у нас там? 9 эліксіраў, это больш, чым дастаткова. Глядзім сюды. Так, вось гэта, калі я не памыляюсь, Паўла. Давайте паглядзім на яго твар. Так, гэта сапраўды Паўла. Ну так у тыктоку моцныя менавіта персанальныя гэтыя самыя анімацыі. Анімацыі, рэкамендацыі. Ён прапануе менавіта тое, што глядзіш. Адпаведна, мне ён прапануе пацукоў, павукоў і усялякія жудасці. Ну і спяваць як вось гэтыя жэўжыкі я насамрэч не змагу. Паслухайце, як яны прыгожа пеюць. Dust crews get down on their hands and knees to do anything that angry foreman please. Эй, хто там свістае? Засунь свістёлку сабе ў сраку.
Трэба неяк забіць галоўнага бандюгана, не забіўшы музыкантаў. L_Paul Papi Gadzidzi. Дзякую за вадзіцу. Ну, у меня найбольш усялякае мастацтва. А куды ты пабег? Я што така? А, гэта Паўло. Смачна есці. А, во! Халера, ён таксама пераманіў на свой бок пацукоў. На жаль, тут не так працуе. Тут усё пабудавана не вакол з гэтых да халеры паняццяў. Тут усё пабудаванае вакол магіі. Хто больш магічны, той круцей. Ну так, трошкі здраднікі, але што паробіш? Тут у мяне іншае пытанне. Як сюды ўлезці? Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Карацей, трэба інквізітараў наведаць, каб знайсці ключ вось адсюль. І забраць падказку да таго замка. Так, а зараз мы паглядзім. Тут у нас катавальня. Вядома праз тое, што гэта у нас крымінальнікі, то ў іх, вядома, ёсць сутарэнне, на якое адпраўляюць, каб рэзаць. Во, вось бачыце, тут катуюць, дарэчы, інквізітара. Так, що тут у нас? У нас тут штосьці, у нас тут амулет. Стронглангс. На жаль, гэты амулет таксама не тое, што нам трэба. Гэты амулет дазваляе нам даўжэй плаваць. Відавочна можна дазнацца па назве. І ўсё, больш нічога карыснага. А, ну трошкі набойчыкаў. Гэта ўжо лепш. Чарцёж! Вось чарцёж, гэта сапраўды карыснае. З чарцяжамі тут велічэзная праблема ў тым сэнсе, што у адрозненні ад усялякага іншага іх дужа цяжка заўважыць. Ну, неяк прывязалі, бач, на ланцуг. Но тут, хутчэй за ўсё, фішка ў тым, што у нас тут сеттинг да халеры марскі, і усе, літаральна ўсе, добра ўмеюць вязаць шыбары ўсялякае. А дзе тут увогуле ўваход? Няважна. Так. То бок спачатку нам трэба будзе завітаць да гэтага самага. Ля, а я спужаўся, я думаю, ужо страляць у галаву, а гэта галава драўляная. Грошыкі. Шановная, мне ўдалося захаваць вашае жыцці. Дзякуй за тое, што выжылі. Так. Тут мы амаль што скончылі.
Ля, это было раптоўна. Я думаю, я тут усіх забіў. Дубары, мубары. А, ну так гэта стары мем, божухна. Гэтаму мему прыблізна столькі ж, сколькі гэтаму беларускаму дзяржаўнаму саюзу моладзі. Так, там у нас што? Ну там таксама ворагі. А що за ворагі? Стелс. What's going on here? Смачно їсти. А! А вы откуда прибегли? Я был упевнений, что там упало, я всех забил. Але ж не, набегло еще несколько людей. Нічого не засталося. А тут гаманец бачу. На 30 талеру. Так. Мы сюда пришли за амулетом. Вы за гэтым. А! И тут у нас что будет? Весь тыдзень будут дожди идеально. Мяне так напруживае тое, что наближается лето, что наближается вось гэтая спякота, что навіны аб дождях мяне максимально радуюць. Spirited. Зараз паглядзім, што робіць Spirited. Неяк мяне Рыгана налаяла зноўку і ўсё заблакавалася зорачкамі. Так, Spirited. Эліксіры аднаўляюць больш маны. Ну, насамрэч, можна паставіць. Вось замест гэтага. Відос, шырока кажучы, не памятаю. Там у часы пачатку інтэрнэта шмат мемаў было, якія, ну, па сённяшнім меркам, па сённяшнім узроўнем ужо так выцягваецца выключна праз тое, што класіка. А, гэта таксама бяром. А насамрэч не гэткі яны і смешныя. Калісьці я памятаю ржэкалі праз нейкага малога, які распавядаў пра прафесію повара. Божухна, як смешна. Але калісьці было ж смешна. Так, що у нас тут яшчэ? Гэтага у нас ужо зашмат. О, тут нейкае сутарэнне. Захоўваемся. Так. Менавіта яно. О, у кагосьці быў цікавы кабінетик. Заблакаваны, схаваны ад усіх. Што ён тут рабіў? А, ну тут хтосьці займаўся калдунствам у вольны час. А ёсць што тут сперці? А што-небудзь карыснае, алё? Што, нічога няма? Літаральна нічога?
Не падабаецца. Дзіўна. Гэта ўжо інквізітары. Пачынаем рэзаніну без папярэджванняў. Оба! І схаваем яго на ўсялякі выпадак. Мы падышлі да галоўнай кватэры інквізітараў. Зараз мы туды будзем урывацца. If the Duke wasn't running the mines night and day, our children wouldn't be choking themselves to sleep at night on the dust. It's easy to blame the Duke. Так, гэта у нас цывільяны. Мы іх забіваць не будзем, мы іх... Спаць. Спаць. Ось і ўсё. Цяпер можна спакойна лутацца. Няма ума, штурмуй дома. Ну чаму няма ума? Ты бачиш, як я тактычна ўсё зрабіў? Адзінае, што я не ўлічыў, што ў мяне найвышэйшы ўзровень складанасці, і таму яны мяне пачулі адразу. На сярэднім узроўні складанасці я тут усё абчысціў, яны мяне не пачулі, не заўважылі. Ніхто не чакаў гішпанскую інквізіцыю. І гішпанская інквізіцыя нас таксама не чакае. Вось гэты будыначак, гэта літаральна будыначак мясцовых інквізітараў, і мы іх зараз усіх зжарэм. У іх ёсць прышпіл. Глядзіце, у іх на галаве металёвыя шаломы. Таму іх нельга будзе хэдшоціць, але пацукі іх зжаруць спакойна. Не, так я ж пра тое і кажу, што насамрэч я дастаткова умны. Гэта не штурм дамоў праз недахоп розуму, гэта тактычны ход. Неабходны, каб залутаць грошыкі. Эх, вось калі мы з вамі дабаремся да злодзея першага, другога, трэцяга, вось гэта будзе праходжанне. Dishonored, ён нашмат больш сучасны, прыгожанькі, прапрацаваны, але ўсё адно менавіта злодзей гэта найвышэйшы ўзровень. Так, это што там? Нас хтосьці пачуў. Дык тут ж дзверы зачынены, як ты да нас прыйдзеш? Так. А, нас сабака пачуў. Выбач, сабака. Укольчык у сраку і спаць. А чаго ён не заснуў? Спі. О, заснуў. Аверлей стыму не выключаю. А халера его ведае. У мяне тут просто зашмат аверлеяў усялякіх. У мяне ад GeForce Now аверлей, ад стыму аверлей і ты самы яшчэ ЖБС. Трэба з гэтым будзе неяк разабрацца.
Давайте, дарэчы, паспрабуем. Shift-Tab. Так, аверлей стыму працуе. Back to game, калі ласачка. Упс. Я, вядома, усыпіў жэўжыка, але яго знайшлі і загрызлі пацукі. Гэта не мои пацукі, гэта просто вулічныя пацукі, але вось так атрымалася. Праз тое, што на вуліцах шмат пацукоў, яны зжыраюць тых, хто засынае. Не халеры сабе. Ну, пасля гэткага, вядома, ён будзе выключаць. Так, сюды мы не долетаем. Что там адбываецца? А, там яшчэ один шабака. Так. Что у нас ёсць? У нас неяк больш не летальнага, чым летальнага. А давайте паспрабуем гранатай дакінуць. Тым больш, што зараз ось будзе бура. Зараз вам будзе есці. Ось туды бяжыце. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе-хе. Стелс. Нікого тут нема. Нікого тут нема. А хто нас пачуў адкуль? А дзе ты? А ніякіх табе ферфайтаў. Мы цябе зжарем па пацушынаму. Это, мабыць, адсюль дзесьці. Hello? Anybody? Don't... What? Somebody's down! I know an agent of the outside! До побачення. Трошки спаліліся. Так, але тут уже не мусило нікого застаться. Стелс. Ну, гэта літаральна апісанне нашага праходжання. Мы залятаем і потым адкусваем ім сракі. Давайте паспрабуем залететь повышей. Что ты кричишь? Где тут уваход у вас? Нікога тут няма. О, тут нейкі... Що гэта за завулак? Гэта просто нейкі завулак. One of us is down. Ага. Не, чым мы цябе? Ля, не потрапіў. What? Somebody's down. Oh, is that a grenade? Не, гэта не граната. Huh? You won't get away. What do you think you're going to pay for death? Що там робиться? О! Яны сабе пад ногі панакідалі гранат, і ў выніку мы ўсе памерлі. Вы уяўляеце, якія малацы гэтыя інквізітары? Яны ад маіх пацукоў адбіваліся гранатамі, кідаючы сабе пад ногі. Ну, хіба не геній?
Геніяльна. Ведаеце, як мы зробім? Мы працягнем кідацца гранатамі, але тут побач паставім яшчэ спружынную міну. Каб тыя, хто да нас дабяжыць, аб яе атрымалі люлей. Што адбываецца? Ну, ў сэнсе. Ты да нас збірайся падысці? Ага. Спружынная міна не спатрэбілася, я іх гранатамі закідаў. Ларыса геніуш. Бляха. Спачатку максімальна гневна не патрапіў, а потым зрабіў булет тайм прыгожанькі. Ну так, магчыма. Ну у іх усё адно непазбежны лёс быць зжэртым, таму што нават калі б я іх вырубіў, прымусіў спаць, усё адно, бачце, вулічныя пацукі прыбягаюць і пачынаюць іх жэрці. Ага, мы побач ужо. Так. You don't stand a chance anyway. Пацучыныя тактыкі. Алло. А, ён перадумаў. Ён падумаў, што гэта вецер. А не. А! Дарэчы, у мяне ж прамацаваныя набойчыкі, яны яшчэ электрычнасцю б'юць, таму што мы прамацаваліся, каб быць больш эфектыўнымі супраць гадзіннікавых салдатаў. Алло. Да ты шо? Пацучыныя тактыкі. Ну шо, все? Скончыліся? Ці яшчэ хто є? Іх тут насамрэч да халеры. Таму трэба асцярожна ўсё рабіць. Вітанкі мае маленькія. А, в сэнсе? Вы шо, ашалелі? Гэта шо было? Вы шо? Яны накінуліся на мяне, вы уяўляеце? Хутчэй за ўсё гэта вось праз тое, што ў нас высокі ўзровень хаасу, і яны робяцца ўсё больш і больш некантралюемымі. То бок пачынаюць кідацца ўжо нават на мяне. Пры тым, што я свой. Так, тут у нас трошки грошикаў. Там я штосьці чую. Давайте захаваемся і разаб'ем гэтую дзвер. Што у нас тут? Руна. І грошики. Да, блин. Дай мне грошики. Дякую.
Яшчэ тутака штосьці. Што там? Костка. Все, здаецца, больш нічога карыснага. Бачу набойчыкі. Давайте паглядзім, дарэчы, колькі ў нас рун, таму што мы тут ужо добра набралі. 6 штук. Трэба штосьці прамацаваць. Я збіраў насамрэч руны, каб прамацаваць спыненне часу. Але спыненне часу гэта такая чытовая халера. Адзінае, для чаго яны нам будуць патрэбныя, гэта дзеля атрымання ачыўкі забіць ворага і яго ж кулей. Таму зараз мы лепш укладземся вось сюды. То бок гэта навык, які дазваляе нам ствараць свае ўласныя руны. І з улікам таго, колькі ў нас усялякіх гэтых амулетаў неліквідных, ствараць руны будзе дужа-дужа добра. Дужа-дужа прыемненька. Спіш? Спі далей. О, эліксір. А што мы за ключик знайшлі, дарэчы? Я забыўся паглядзець. Нічога карыснага, набойчыкі. Здаецца, на гэтым паверсе мы ўжо ўсіх парубалі. Як ён прыгожа разваліўся. Тут нічога. Шо, ой, Рэйвен? Шо ўжо здарылася? Шо зноўку не так? Спортзале, а 6-7? Ну так, а ў чым праблема? У тыя часы, калі я наведваў спортзал, а былі такія часы, не тое, каб даўно нават, я туды хадзіў менавіта а 5-й, таму што ў гэты час ніхто не перашкаджае. Людзей амаль што няма. Дзякуючы гэтаму можна спакойна займацца. The Howlers are cowards, brother. Ariana _conscious Aratka na Usi 100%. Дякую, дякую. What is happening? Будзе зарадка. Спакойна, хлопчык. Зараз мы да цябе дабяромся. А, дык ты памёр? А што ты памёр? Я ж цябе нават яшчэ і не забіў, а ты ўжо памёр. Grown bold by these times, I shall not abide the footfall of a blasphemous wanderer. Так. Зараз у нас будзе трошки стелсу. Просто дзеля разнастайнасці. Гэта ён пра мяне. Монстр-асасін. Это я. Спаць. Ён спіць. Ён нават не памёр. Так, і вось мы прыйшлі да галоўнага інквізітара. Як мы яго будзем забіваць правільна з дапамогай пацукоў? Push the Abbey of the Everyman out of Serkonos. The look on his face. What is going on? No! Someone help! Хе-хе-хе-хе. Вы ж мои пригожунчики. Малайчинки.
Exacting aim. Ну гэта таксама не тое, што нам трэба. А вось мы, дарэчы, знайшлі ключик да таго офісу, дзе ў нас падказкі захаваныя. Так, яшчэ штосьці. Так, бачу. Пістолі нам ужо не лезуць. Якая файная мапа. Мы зараз вось тут знаходзімся. Вось тут мы ўжо былі. Яшчэ сюды трэба зазірнуць. Стилтон Манор. А, ну гэта наша мэта, увогуле, кажучы, гэта тое, куды мы імкнемся. Так, што тут у нас ёсць? Які прыемны, бачце, балкончык. Нават кальян ёсць. Ёсць яшчэ тут, Эль-Пауля, глядзіць. Тут у гэтым грамадстве кальяны максімальна распаўсюджаныя і шырока выкарыстоўваюцца. Ну, ха-ха. Ну так. Пацукі ўсіх жаруць. Вам усім капец. Тут трэба быць асцярожным, таму што хутчэй за ўсё тут ёсць яшчэ блюпрынты. Ёсць тут блюпрынты. Было б дуже непрыемна іх прапусціць. Зубы мыць. Зубы нават не мыць, зубы брашыць. Пескаструіць. Вось пескаструйка гэта сапраўды база. Так, што ў нас тут? Нічога цікавага. А тут такая... А, тут такая, я памятаю. Тут такая ёсць схаваная карціна. Яе трэба будзе абавязкова забраць. Тут не то, каб шмат усялякага добрага, таму што памарадзёрылі. Але, ну, вядома, неадукаваныя жэўжыкі не ацанілі карціну. Оба! Во, вось яна. Хоба! Вырвалі з мясам. I know you're all ready to begin. Our speaker tonight is none other than Aramis Stilton, who owns the mines where those you love toil beneath the ground. Mr. Stilton is known for his Клапаціцца сапраўды ўжо не трэба будзе, гэта факт. А ніякіх клапот. Супер зручна. Ідылія. Так, давайте паглядзім, што нам яшчэ засталося. Вон там у нас амулет. Гэта хутчэй за ўсё у нас чорны рынок. І адзін амулет там каля Паўла. Окей, накіроўваемся у той бок. Во, ось туди. По стелсу. А сюди ми зазирали? О! Мы сюди мало того, що не зазирали, так там яшчэ і штосьці ёсць схаванае зачыненае. А шкло разобьется? Разобьется. А что у нас тут схаванное? Трошки грошиков. Книжечка. А, тут так само зачинено, не халер собі. Цікаво.
А там вышэй якіх-небудзь акінец нема? Не, все зачынена. Так, мне цікава, вось гэты будыначак, тут штосьці файнае схавана. Відавочна. Там мы ўжо былі. Зноў ж такі відавочна. А сюды трэба ўварвацца. Адпачывай, шаноўны. Ці зараспаўніліся свежыя бандзюганы? Давайте глядзець. Алло. Вітанкі, вітанкі. Ёсць хто жывы? Ну, слухайте, жывых няма. Так. Тут мы знойдзем падказкі да коду. Вось гэта трэба будзе ўвесці, каб прайсці праз супердзверы. А яшчэ тут... а яшчэ тут... Spiritual Sacrifice. Магчыма, гэта тое, што нам трэба. Рыхтуюся, арэгана. Зараз будзе болеча. Магчыма. Spiritual Sacrifice. Ну не. Гэта трошки не тое. Але ўжо лепш. Забойства кравасісі пацукоў дае ману. Гэта ўжо добра. Але пакуль што гэта не пра паяданне белых пацукоў. Так, все здаецца. І ў нас застаўся апошні гэты самы. І апошні гэты самы у нас у тым халеры блэк-маркеце зачынены. Трэба будзе неяк ламануць гэтую бабульку. Опа-на. Блюпринт. Глядзіце, якая прышпільная маўпа. Ледзь не прайшоў міма блюпринта. Капец. Так. Ник. Код Стилтона. Гэта у нас сюжет. Вайса версір рэпорт. Гэта на конт Пала. Гэта штосьці не тое. Гэта таксама Пала. Гэта ўвогуле не тое, што нам трэба. Так. Гэта не тое месца ўвогуле. Так, ну што, пойдзем на чорны рынок, мабыць, калі такая справа. Нам гэтую бабуську 100% трэба ламануць. Слухайте. А калі зрабіць ось так? Не. На жаль, кода мы гэтак не пачулі. Ой.
Дык мне яе ўвогуле няма сэнсу забіваць, мы яе нават забіваць не будзем, таму што яна, па-першае, лічыцца цывілінам, па-другое, яна на нашым баку, то бок яна, ну, супрацоўніца блэк-маркету. Мы іх закупаемся рэгулярна. Але нам трэба яе грабануць, таму што ў яе апошні амулет схаваны. Так. Ну, давайте пачнем ад 8, напрыклад. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. 4. Ох, цяжка гэта справа. Але ну трэба бабку ламануць. І анідзе я не знайшоў ніякіх намёкаў на тое, які менавіта код яна карыстае. Камбінацый няшмат, то бок перабраць можна. Ну ці вядома, вы можете вот это самы паглядзець у інтэрнэце. Гэта надоўга, ну магчыма, калі б была магчымасць разбіць гэтую халера дзвер, было б прасцей, але на жаль няма гэткай магчымасці. Ну бабуля, ну. О, дарэчы, гэта добры блюпрынт знайшлі. I have some upgrade plans for your gear. This little war scares off buyers. Who's worse? Overseer's zealots or cutthroat howlers? Ёсць. Рикошет, во, вось гэта добрая рэч. Спружынная міна будзе спрацоўваць двойчы. І зробім яе шырэйшай. The code for the black market always start with O. Ну, зараз паглядзім. Ну, ёсць імавернасць. З гэткай падказкай нам будзе прасцей перабраць. О, адчынілася. Дзякуй, Пюрбай. Ты значна скараціў усе нашыя гэтыя, так бы мовіць, прыгоды. Бабуля спаць. Все, не забіваем. І у нас тут апошні ход коктейл. Зараз паглядзім, ці варта яно таго было. Mana Regeneration. Вось гэта можна заменіць. Hot Cocktail. Explosion Bottles. Instinct Damage over a wide area. Карацей, бутэлькі, якія можна шпуляць, якія гаручыя, яны большую плошчу заливаюць. Не той.
На жаль, гэта не той амулет, што нам трэба. Ну, тым не менш, палутаемся. Што тут яшчэ ёсць смачнага? Набойчыкі гэтыя нам не трэба. І насамрэч усё. На гэты момант у нас вось гэта у нас 4-я місія і адпаведна 4-й блэк-маркет. І мы толькі адзін з блэк-маркетаў не ламанулі ў папярэдняй місіі, таму што я не сцяміў, як менавіта там скарыстаць вентыль. А што гэта за дзвер? Як вы памятаеце, у нас там яшчэ ёсць аж цэлы будыначак, які трэба даследаваць. Дзесьці трэба знайсці ключ, адчыніць яго, улезці. І паграбаваць. Hello? Come on. Your face is covered. The Grand Guard won't like that. Смачна есці, шановныя. Так. Сюды мы ўжо заходзілі, відавочна. А, гэта ўжо выхад. Сюды мы зайшлі. Во-во, сапраўды. Тутака мы ўсё палуталі. Тутака зачынена. А тутака штосьці ёсць, сюды мы не зазіралі. Што ў нас тутака? Алло? Жывыя ёсць? Грошыкі. Мне дужа-дужа не хапае ліхтарыка. Я разумею, што гульня пабудаваная моцна наўкол стэлса, але, ну, гэта мой выбар. Я мушу мець магчымасць скарыстацца ліхтарыкам. А ў мяне гэткай магчымасці літаральна няма. Гэта рызык, то бок ты можаш спаліцца. Але ёсць месцы, у якіх на гэты рызык хочацца ісці. Хутчэй за ўсё, дарэчы, гэта зроблена дзеля аптымізацыі асвятлення, таму што асвятленне тут моцна кайфовае, прыгожае, і хутчэй за ўсё яно запечанае. То бок яно максімальна зафіксаванае, і зрабіць яшчэ адну крыніцу святла, дынамічную, то бок нас з ліхтарыкам, было б піпец як складана. А гэта куды шлях? А што гэта за схованка такая? А, гэта, мабыць, для праходжання без гэтых самых, без звышнатуральных сіл. Так, а тут так нас было? А! Вы шо, ошалели? Пацукі зноўку хапаюць нас за сраку. Так. Дзень добры. Ёсць што у вас тут сперці?
Яны гуляюцца ў косці, але ў іх няма грошей увогуле. Такое сабе. Это массаж. Дякую. Тут мы яшчэ пазаймаемся масажом. Здаецца, тут яшчэ хтосьці быў. Во. Здаецца, яму не падабаецца. Вось гэтаму жэжуку максімальна пашчасціла, пацукі прабеглі міма яго. А во, дабеглі. Смачна есць, мае маленечкі. А каго яны тут жерлі? А, вунь. Вось тут хтосьці быў. Так, ты хто? Цивилиан. Спі цивилиан. Ну, дарэчы, гульня на запалкі гэта таксама своеасаблівая романтыка. Я памятаю, калі мы ў інтэрнаце гулялі ў Hold'em Poker, мы бралі дробязь усялякую папяровую, ну то бок там дробныя, максімальна дробныя паперкі і давалі ім, так бы мовіць, іншы намінал. Маўляў, вось гэта не дробная, а яна насамрэч вялікая. Ну і вы выкарыстоўвалі гэтыя вось паперкі як фішкі казіношныя. Прышпільна было. А ты хто? А, глядзіце, цябе забілі інквізітары, гэта быў не я. А тут у нас што? Гэта яшчэ адзін уваход у гэты маёнтачак? Так, гэта сапраўды ён. Ну там мы ўжо ўсё зрабілі. Дык, блин, а дзе знайсці яшчэ адзін ключик вось гэты? Зараз давайте вернемся до таго будыначку і падумаем. Шо? Мне падалося, ці тут... О, тут штосьці ёсць. Опа-на! А! Ідзіце ў сраку. Можа жаруць? Калі раптам жаруць, гэта будзе файная смерць. Я б нават паглядзеў на гэткую канцоўку. Яно таго варта. Так, што у нас тут? Стоматологічны, дарэчы, кабінет, глядзіце. Давайте паглядзім, як у іх тут все працуе. Ну, дарэчы, не педальная, а механічная, электрычная халера. Ой, выбачаюся. Шыпцы, дарэчы, ўсё адно жудасныя. Не цікава. Сонныя дроцікі. А куды гэта выхад? А, гэта сюды выхад. Maybe I should study dentistry to help with interrogations. Вы паглядзіце, якія тут стоматалагічныя гэтыя самыя манекены.
Який капец. Натуральная жуда. Ага, вось яшчэ грошыкі. О! Эліксірчык бяром. Ну і здаецца ўсё. І тут усё зачынена. Грошай бяруць хутчэй за ўсё піпец сколькі. Нават больш за нашых. Хоч здавалася б куды больш. Так. Там мы былі. Тут мы только что были. Тут у нас зачинено. I think I heard something. Здоровки. If you're looking, the mines always need new workers. So fucking tired. I mean, when's this gonna stop? This is just ridiculous. It's crazy. I mean, who does this? This is ridiculous. That's what I wanted. Там працягваюць. О, яшчэ адзін. Дажыліся, у нас ужо зашмат эліксіраў. Тут мы ўжо таксама былі. І сюды зазіралі. Мы гэткім чынам заходзілі ў тыл інквізітарам. Так, давайте яшчэ раз паглядзім на той будыначак. Ну, дарэчы, у мяне логіка прыблізна гэткая ж. Навошта лікаваць зубы, калі можна іх вырваць і не непакоіцца? Туды ці можна залезці? Штосьці я не ўпэўнены. Ага, то бок залезці можна, але які сэнс? Чш. Вось у гэтыя вокны трэба неяк залезці. І тут трэба менавіта ключ. Silvergraph Studio K. Silvergraph Studio. Шосьці, здаецца, памятаю, дарэчы. Нейкая назва знаёмая. Do not take any more silvergraphs from Mr. Blah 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 blah. Халеры, ведаеце, ключы патрэбныя. Магчыма, упала, таму што Паўла ўзгадваецца. А што гэта было? А што гэта зараз было? А навошта... Ну, то бок гэта было не грашовае. Гэта было...
А що гэта было? А халера його ведає, що гэта было. О, а у нас тут зноўку файнае надвор'е. Але ж прыгоженька. Так. І ты found in Durante's office? В сенсі, мы Durante's office толькі што залуталі і нічога там не было. Зараз зазірнем. Ён тут побач, таму нам не цяжка. Няўжо я штосьці прапусціў? Вітанкі, вітанкі. Вось, Дуранте офіс. Няўжо мы штосьці прапусцілі? Тут мы забралі грошыкі. Слухай, сапраўды? Халера. Капец, я сляпы. О, Пауло. Гімнастика вачэй, да, так, спатрэбіцца. Смачна есці. А Паул у нас вышэй атрымліваецца. Яго хутчэй за ўсё трэба будзе застрэліць менавіта. Таму што ён зноўку пераманіць нашых пацучкоў на свой бок. Вось мы пабеглі да яго. Не да яго. Нам далі ачыўку за тое, што мы забілі Паулу тройчы. Пухнатыя здраднікі. Не, гэтым разам яны нам не здрадзілі. Вау! Вау! Вы паспелі пабачыць, што адбылося? Мы злуталі з Пауло ягоную руку. Гэтая рука ажыла, мы яе прыдушылі, і яна распалася на 3 халера амулеты. Калі б мы не дабілі Паула, мы пропустили аж 3 амулеты. Капец! Давайте глядеть, что мы там налутали. Лякавцы. Так. Не, гэта пакінем. Restore mana. Drop Association, вось гэта можна выкінуць. Так, альбінос. Гэта патрэбны нам амулетик, мы яго потым выкарыстаем. Хутчэй плаваць. Менш дамагу. Это арбалетнае штосьці. Лухта.
Слізгаць, насрацы, аднаўленне ежы, аднаўленне здароўя. Гэта дыхаць пад вадой. Сворда так. Ого! Бачыце, які прышпільны амулет. Ну, то бок, вось менавіта гэтыя інквізітары, яны часта выкарыстоўваюць ваўкадакаў, не ваўкалакаў, ваўкадаваў. Гэтак жа ж гэтыя сабакі завуцца, ваўкадавы. І дзякуючы гэтаму амулету белыя ваўкадавы будуць біцца на нашым баку. Прышпільна. Нокдаун. Ну, фігня. І калі па нам будуць страляць, будуць прамахвацца. Ну, карацей, нічога звязанага менавіта з пацукамі насамрэч мы не знайшлі, але мы знайшлі 3 новых цікавых амулета. То бок, яно таго было варта. І зараз мы... Тут яшчэ хтосьці жывы застаўся, сур'ёзна? А дзе ты? А, во. Холера, поспел по мне стрелить. Все, карацей, тут мы все зрабілі, що хотели. Теперь нам трэба далутаць вось той будыначак. Мы нарэшце, дзякуючы Пюрбаю, знайшлі ключик ад яго. Ну, насамрэч, гэта не лутальны, гэта сюжэтны пакойчык. Сюды, як я разумею, мы мусілі прынесці гэтага самага вось Паала. Але тут, глядзіце, блюпрынцік ёсць. Ух! Яно таго было варта. Ля прышпільна. Гэта фотостудыя. Ну, дарэчы, ўсё адно неблага палуталіся. Адсюль мы вынеслі прыблізна 300 мясцовых рублёў. Тут пусто, все. Мы пачысцілі гэтую мясцовасць просто максімальна. Так, гэта не той амулет пакуль што Рэгана. Гэта максімальна сяброўскі амулет, а ніяк не звязаны з белымі пацукамі. Ну шо? Нам засталося ўбіць сюды пароль. Гэта раптоўна будзе няпроста. Чаму? Таму што пароль складаны. Мадам Нац, давайте спачатку фамілію введзем. Нацу Конте Маркола
Winslow Finch. Надслоу, Конте, Маркона, Уинслоу, холера, Уинслоу, Финч. Далей. Наркота, кольцо, диамант, медаль, тушка. Наркота, перстенок, диамант, медаль, тушка. Добре, що не по літерах. Ну так. The information was good. І ми переходимо у наступну частку. Статистика. Глядзім. Халера, мы все ж таки забілі кагосьці цывіліянаў. Хутчэй за ўсё. Дарэчы, хутчэй за ўсё гэта хтосьці з тых, каго мы прыдушылі, і яго потым знайшлі пацукі і зжэрлі. Мне сорамна, але ну такое адбываецца. Мы знайшлі ўсе руны, ўсе шрайны, усе амулеты. 3 з іх былі на Пауло. Калі б мы не забілі Пауло, мы б аблажаліся. Але цяпер мы далі рады. І мы, дарэчы, знайшлі ўсе карціны і ўсе блюпрынты. Упершыню за ўвесь час я знайшоў усе блюпрынты. Ну і вядома, трошкі грошай згубілася. І гэта ўсё, што мы згубілі. Глядзіце, вось усе кружэчкі беленькія, таму што мы сабралі ўсё. І нават Black Market грабанулі. Шо? Тут написано, што код ад дзвяры быў на аснове даты вяселля. А адкуль мы мусілі даведацца дату вяселля? Цікава. Ну, мы дату вяселля не дазналіся, але прайшлі ўсё адно, дзякуючы Пюрбаю, які даў наводку, што у іх вяселле адбылося, атрымаецца, у красавіку. Фото альбо календар на сцяне. Слухай, магчыма, зараз мы зробім хардсейв і зазірнем туды яшчэ раз, каб упэўніцца, каб паглядзець. Слухай, магчыма, сапраўды так. Дарэчы, вітанкі, беляшык. Так, зараз вось мы праходзім у гэты маёнтак. У гэтым маёнтку будзе дуже цікавая місія. Гэты маёнтак максімальна прокляты, і праз гэтую проклятасць тут не працуюць нашыя звышнатуральныя сілы. Excited about all that Dunwall might hold. I remember falling in love with Jessamine, watching her crowned as Empress. Emily's birth, the rat plague, then Jessamine's death and another coronation. Now all this, back in the city where I was born. How many more lives do I have to take before it all ends? Stilton's home hides a mystery, but I'll tear it apart brick by brick to learn the secret of Delilah's immortality, as long as this ends watching her cough blood. Delilah might have pulled herself up from nothing, but I ran out of sympathy for tyrants and witches a long time ago. All I want is to put an end to Delilah and make sure Emily is safe. One more time. Ну, нам захоўвацца не трэба будзе так часта, таму што у нас тут злое праходжанне, і адпаведна мы будзем проста ўсіх забіваць і рэзаць. Так, робім хардсейв.
і аўтасейв, квіксейв. Ось гэта давайте. У DLC, дарэчы, я не гуляў. Я за Эмілі зладзіў No Lethal, No Detected праходжанне, якое, дарэчы, заняло ў мяне прыблізна 24 гадзіны. А цяпер у нас злое праходжанне Закорова на высокім хаасе. Так. Календар, кажаш. Гэта у будыначку побач з Сільверграфам. То бок дзесьці тут такая. Там мы пашвэндаліся, але там я не памятаю гэта самае нататкі неабходныя. Гэта мусіць маецца на ўвазе вось гэты будыначак. Дарэчы, хлеб, бульбачка, морква. Ну, мы тут відавочна ўсё полуталі. Вось тут мы залуталі амулетик. А нататкаў я тут і не памятаю. А, во, божух, на подлозе ляжала нататка. Мідзі. Так, сапраўды Міндзі. А дзе тут? Тату, боді, легінс. Гімнастика очей так спатрэбілася б. Дзень перамогі? Сёння дзень перамогі. Дарэчы, гэта, як я разумею, тату-студыя. Глядзіце, якая татушка. Татушку з крывасісі і хачу. Так, ну, вось той суперскладаны маёнтачак, які Беляшык узгадвае і непакоіцца. Мы будзем праходзіць усё ж такі не сёння. Мы ў яго пойдзем заўтра, таму што я памятаю, пры жорсткім праходжанні гэта будзе не складаная місія, але ўсё адно доўгая. Таму што там у нас фактычна 2 маёнтка. Дзень перамогі над шашлыком, ну, дарэчы, так. Гэта выглядае як праўда. Так. Рэйд Шаграэль. Велічэзны дзякую за тое, што сёння адпачывалі са мной. Гэта гульня сапраўдны адпачынак, калі шчыра, асабліва з гэткім праходжаннем, не напружваючым пацучыным. Проста добра заходзіць. Добраноч, добрых вам сноў. Паляцелі да Шаграэльчыка. Хе-хе, што там каточак катае. Пеў. Ariana_.